Вітаю цябе, мой дарагі сябра. Ты гатовы выправіцца ў вандроўку да возера, ды паназіраць за яго жыхарамі? Тады пакрочылі. Каля зарослых хмызняком берагоў на вялікай-вялікай глыбіні жыве шчупак. Цела ў яго выцягнутае, галава вялікая, пашча шырокая, з вострымі, загнутымі назад зубамі. Шчупак сапраўдны паляўнічы. Ён падсцерагае ахвяру ў засадзе, прытаіўшыся на доўгі час у зарасніках, і хапае ў моцным кідку. Не хацела б я спаткацца з такім драпежнікам. Вядомыя выпадкі, калі даўжыня шчупака дасягала 1,5 метраў, а вага 35 кілаграмаў. Ой, ідзі, на паверхні вады то ўзнікаюць, то знікаюць кругі. Гэта клапы-вадамеркі кружацца ў сваіх танцах. Яны невялікія, цёмна-карычневых колераў. А ці ведаеш ты, чаму вадамеркі так лёгка трымаюцца на паверхні вады, не тонучы? Справа ў тым, што цела і ножкі ў іх пакрыты тонкімі валаскамі, якія дапамагаюць вадамеркам трывала стаяць на вадзе і не тануць. Але вадамеркі таксама з'яўляюцца драпежнікамі. Яны палююць на дробных насякомых, што выпадкова падаюць у ваду. Ці спадабалася табе гэтае падарожжа? Спадзяюся, што так, бо наперадзе ў нас яшчэ шмат усяго цікавага.